Вітаю вас, шановні! Меня зовут Юрков Святослав. Я вучуся у 4 классе. Верес, Владимир Дубовка. Ты лежишь у меня на долоні, найдрібніший з кветок. Я пытаюся годні, чим ти вабиш на цветок. Ледь прикметний для нашого вока, быццам зернятка мама. От землі не растеш ти високо, і заўважыць не ўсякі. А калі расцвіцеш на ўзлессі, закрасуеш у пушчы, хараством ты тады апранешся, сапраўды неўміручым. Найдрабнейшыя кветкі ствараюць твой верас любімы, пекнату, што гарыць не згарае у цудоўных кілімах. Як пабачу цябе, так і ўспомню пералескі, палеткі, дзе калісьці ўзяў на далонь я упершыню твае кветкі.